Пахвалёны Иисус Христос. Чарговая наша лекция по Евангелию от Матфея. И сегодня будем разважать на тему присяги в контексте Нагорной проповеди. Евангелие Матфея, 5 раздел, верш 33 и до 37. Вы чули, что сказано было продкам: «Не присягай фальшиво, а выконвай перед Богом присяги свое. А я кажу вам, не присягайте наогул, ни небом, бо гэта пасад Божий, ни землею, бо гэта подножа ног ягоных, ни Иерусалимом, бо гэта город великого короля. Ни головою своей не присягай, бо не можешь ніводнага волоса зрабіць белым або чорным. Няхай будзе слово ваше, так, не. А что звыш гэтага, тое ад злога». Мои дорогие, вельмі цікавая тэма і вельмі няпростая, сказаў бы неадназначная. Розныя хрысціяне на працягу стагоддзяў, розныя канфесіі па-рознаму разумеюць гэтае вучэнне хрыстовае. Пра што ідзе размова, як бы я патлумачыў. Заўсёды мне цяжка было разумець, чыста логіку, пра што тут Христос гаворыць. Христос не выступае супраць прысягі ў тым сэнсе, як дадзеныя абяцанні. Паглядзіце, па-першае, стары запавет, ён не працівіцца прысягам. Стары запавет забараняе ламаць прысягі, даваць фальшывыя прысягі, даваць прысягі і не выконваць іх. Вось што забараняе стары запавет. І чуваць гэтая цытата: «Не прысягай фальшыва, а выконвай перед Богом присяги свое». Вот это логика старого заповета. Далей Христос кажа: «А я кажу вам, не присягайте наогул». Ну и потом разные прыклады. «Але няхай слово ваше буде так, не». А что значит слово ваше няхай буде так, не? Это таксама ў нейкім сэнсе присяга. У нейкім сэнсе. Слово, которое ты гаворыш так, яно павінна быць так. Выканай гэтае слово. Калі гаворыш не, павінна быць не. Выканай гэтае слово. І так некаторыя разумеюць. Вось эта дзіўная граматычная форма паўтарэння. Гэта значыць, ты гаворыш, ты выканай. Да, это слово, гэта дзеянне. Так некаторыя каментуюць. Ты гаворыш і не адмяняй свайго слова. Дык гэта, у нейкім сэнсе таксама прысяга. Дадзенае слово, которое ты трымаеш, это таксама форма абяцання. І адназначна, я так думаю, так па ўсёй логіке, Христос не супраць гэтага выступае. Зрэшты, стары запавет, канешне, ведаў розныя формы прысягі. І прысягі прыватныя, которые даваліся Богу. Але таксама новы запавет. З самага пачатку існавання хрысціянства мы ўжо ведаем розныя формы прысягі. Хаця бы ўжо ў новым запавеце гучыць, апостол Павел піша пра стан дзеваў, пра стан удоваў. Жанчына, которая пазбылася мужа, ён ужо памёр, няма яго, яна прымае рашэнне, што для Господа будзе жыць адна. І апостол Павел дае параду: не прымай у стан удоваў тых, которые яшчэ маладыя, таму што яны могуць раздумацца. Яны не выканаюць дадзенае ім абяцанне. То есть вось гэты стан удоваў падобна, як служэнні розныя ў касцёле, пастырства, дыяканат у раннім служэнні касцёла, біскупства. Гэта дадзеныя абяцанні, которые трэба трымаць. І, канешне, мы можам гэта не назваць прысягамі, але па сутнасці гэта прысягі. Таму спрабуем паглядзець, пра што ўвогуле Христос гаворыць. Для мяне заўсёды эта тэма трошку цяжкаватенькая была, бо я нават да канца не разумеў логікі вось гэтага моманту. Пра што тут увогуле ідзе размова? Што такое прысяга? Чаму Езус дае гэтыя прыклады? Мы іх чуем.
Не прысягайце наогул ні небам, бо гэта пасад Божы, ні зямлёю, бо гэта падножжа ног ягоных, ні Іерусалімам, бо гэта горад вялікага караля. Ні галавой сваёй не прысягай. Логіка прысягі ў тым, што я пацвярджаю сваё слова нейкім большым аўтарытэтам. Можна сказаць, нам зразумела, гэта будзе ўсё адно як банкаўская сістэма. Нехта бярэ крэдыт у банку, ці ў некага пазычае, і трэба, каб за цябе нехта ручыўся. Мы это называем поручитель. І вот калі ён будзе годны, ну, значыць, табе можна верыць. Вот это вот логіка прысягі. Значыцца, майго слова недастаткова, і мне трэба маё слова пацвярдзіць аўтарытэтам некага большага. І вось гэтыя прыклады. Больш аўтарытэт – это неба, гэта горад святы Іерусалім, там ёсць святыня. Вось гэта горад пасвечаны Богу, гэта зямля, ну і чамусьці галава. Не ведаю, чаму галава. Ну, можа, як самае дарагое маё, да, вот, не ведаю, якая тут логіка з галавой. І Христос гэтыя прыклады дае, што не, это не ваша. Ні зямля, ні неба, ні Іерусалім. Это не ваше, это Божие. Ён гаспадар. І нават за галаву сваю вы не можете ручыцца. Таму што, ну, Бог скажа табе адысці з гэтага свету сёння-заўтра, і ўсё на этом скончыцца. Якая тут гарантыя? Вось гэтыя прыклады пералічвае Христос, але мне больш, канешне, вабіць логіка. Якая логіка? Глядзіце, калі я не трымаю майго слова, то есть калі я пачынаю прысягаць, майго слова не хапае. Мне трэба яшчэ дадатковы нейкі аўтарытэт, дадатковае пацвярджэнне майго слова. Гэта азначае, што я ілжэц. Гэта азначае, што мне увогуле, як чалавеку, нельга верыць. То есть калі я проста звычайна буду гаварыць, няма ніякай гарантіі, ці я гавару праўду. Калі я пацвярджу нейкім аўтарытэтам, ну, можа, большая гарантія. Ну, і практычна хочацца сказаць, калі я сам па сабе ілжэц і слова свайго не трымаю, то пытанне часу, калі гэтыя прысягі нічога не дадуць. І гісторыя, і цывілізацыі чалавечай, і касцёльная гісторыя, хрысціянства, яна паказвае, што так ёсць. Людзі давалі прысягі, і это страшно было парушыць гэтую прысягу, даючы абяцанне, хаця бы шлюба. А што такое як шлюб? Это ж абяцанне. Вернасці, муж і жонка, што это такое? Это ж абяцанне. Адзін аднаму. Я не пакіну цябе. Я абяцаю, я не пакіну цябе. Это, ну, не будем называць прысягай, но але па сутнасці. Это ж тое самае, да. Вот. І калі раней цяжка чалавеку было парушыць гэта, ну, бо я абяцаў, ну, то сёння гэта лёгка. І ламаюцца гэтыя абяцанні і ў кантэксце сужанства сямейнага жыцця, і ў кантэксце манаства. Людзі даюць абяцанні, пасля так лёгка там нешта памешалася. У кантэксце святарства нехта кідае служэнне, ідзе. Ну, і там палітычныя нейкія прысягі, ваенныя, на канстытуцыях людзі клянуцца, на Бібліі, там выбраныя прэм'еры, прэзідэнты. Пытанне, ці трымаюць прысягі. Это ўсё толькі некалі, можа, за это перажывалі. Некалі, можа, цяжка людзям было прысягу паламаць, цяпер без праблемы. Але пытанне не ў прысяге, а пытанне ў тым, што людзі не трымаюць слова. А калі ты слова не трымаеш, то і прысяга не паможыць. Вось пра што хоча сказаць Христос. Ніколі так ясна не разумеў гэтага тэксту, як цяпер, вось, рыхтуючы вам гэты ролик, а яшчэ раней біблійную сустрэчу, вось, што Христос выступае супраць прысягі не ў нейкім містычным сэнсе, што вось нельга рабіць прысягу, ну бо это нейкае там зло, вот рытуал такі страшны. Не ў такім вось містычным сэнсе, а ў тым сэнсе, што дбай пра тое, каб слова тваё было вернае, каб ты трымаўся свайго слова, не здраджваў свайму слову, і ўсё будзе нармальна.
І тады не трэба будуць ніякія прысягі дадатковыя, таму што слова, ты даў слова і ўсё. Вам гавару гэта і ўзгадваю, канешне, як я па-свойму ўражваўся, ходзячы ў калонію і маючы нейкую там стычнасць з людзьмі такімі ці блатнымі, ці некалі крымінальнымі. Вось гэта такая нейкая эпоха такіх вось аўтарытэтных крымінальных людзей. Там свая культура, свая эліта. І мяне здзіўляла, як людзі, которые ў гэтым прабывалі, ці раней, ці перад пакаяннем, напрыклад, як звярталі ўвагу на тое, што ты дбаеш пра свой аўтарытэт. Вось, каб з табой лічыліся зэкі, каб цябе паважалі, ты павінен дбаць пра свой аўтарытэт. А між іншым дбаць пра аўтарытэт, это значыць, сказаў, зрабіў. Вось калі такая схема будзе, да, тады цябе пачынаюць шанаваць. Я памятаю, як я ўражваўся, калі мне расказвалі, як яшчэ недзе там, магчыма, у савецкія часы, падчас нейкіх такіх бандыцкіх разборак, ці там разборак паміж варамі ў законе, у турме, як адзін вор у законе сказаў, я казню яго. І перапалохалася ўся калонія, уключаючы адміністрацыю, таму што разумелі, ён гэта, ён это зробіць. І чалавека ратавалі, каб з ім там зэкі не разабраліся. Вот так слова, дык это ж трэба такі запрацаваць аўтарытэт, каб ты гаворыш такую фразу, я казню гэта чалавека, і ўсе это ўсур'ёз успрынялі. Что это не просто пацаняты, которые там конфликты, они там кричат и грозятся и погрожают один одному, это там 10 хвилин. Думаю, что вот про что говорит Христос. Каб слово мело вагу, каб оно было авторитетным. Шукаючы каментароў да гэтага тэксту, што я накапаў, што мне асабіста цікава было, што хрысціяне з самага першага часу існавання нашай веры, касцёла, успрымалі гэты тэкст даслоўна, што не трэба даваць ніякія прысягі, ў нейкім сэнсе такім трошку нават містычным. І былі выпадкі, калі людзі ішлі на смерць, станавіліся мучанікамі за веру па той прычыне, што не маглі даць прысягі. Калі это адбывалася, напрыклад, калі хрысціяне служылі ў войску, у імператарскім. Рымская імперыя, які сэнс быць легіянерам у войску, калі ты не можаш быць верным імператору ці тваім начальнікам? Які сэнс ад такога воіна? А хрысціяне не маглі даваць такой прысягі, бо яны лічылі, што здраджваюць сваю веру. І ішлі некаторыя на смерць. Такія гісторыі, гісторыя касцёла ведае. Змянілася сітуацыя ў 5 стагоддзі. І змянілася, канешне, чаму, як пішуць гісторыкі, даследчыкі, таму што хрысціянства сталася афіцыйнай рымскай імперыяй. І гэта паўплывала на тое, што структуры касцёльныя, менталітэт веруючых людзей, з ім трэба было это неяк з дзяржавай узгадніць. Бо навошта рымскай імперыі такая рэлігія, которая не здольная даць прысягі абяцання імператору? Навошта такая рэлігія, которая павінна быць вядучай? Многія кажуць, што Цэзар Канстантин прыняў хрысціянства для таго, каб яна аб'яднала усю імперыю, каб это была адна рэлігія. Што это гаворыць, што это не з вялікай пабожнасцю ён зрабіў, а просто, скорей за ўсё, палітычны матыў. Цяжка мне это казаць, это розныя версіі, цяжка ацаніць. І вось з 5 стагоддзя ўжо па-іншаму адносіцца да этой тэмы прысягі. Да 5 стагоддзя многія айцы касцёла успрымалі, што ні ў якім выпадку нельга складаць прысягі. Многія старажытныя аўтары так это сурова ўспрымалі. Па сённяшні дзень хрысціянскія канфесіі неадназначна каментуюць гэты тэкст. Некаторыя вельмі радыкальна ні ў якім выпадку не ўспрымаюць ніякіх прысягаў. І адзін з момантаў такіх трошку канфліктных, канешне, калі ў нашыя часы людзі ідуць у войска і павінны складаць прысягу.
ведаю, што Канстытуцыя, не ведаю, наколькі это практычна, і як раней выглядала, як цяпер, але ведаю, што Канстытуцыя дазваляла, ці законы беларускія дазвалялі, што веруючы чалавек па перакананню рэлігійным можа не складаць прысягу ці не служыць у войску, і тады нейкія там варыянты заменныя. Дык вось мне цікава, што хаця б гэты момант з войскам, як па-рознаму хрысціяне да гэтага ставяцца. Адны ўспрымаюць, што сапраўды саму прысягу нельга складаць. Усё адно, як ты нейкі рытуал страшны робіш. І я не прыхільнік такой логікі. Я думаю, што не ў гэтым увогуле справа. А другія ўспрымаюць, што служыць у войску, это ўвогуле пярэчыць такой хрысціянскай ідэалогіі. Страляць, зброю трымаць у руках, выконваць загады, которые ты, як хрысціянін, у выніку не можаш выканаць. А які тады з цябе толк, як вот жаўнера? Да? Што это за армія такая, дзе салдаты не змогуць выконваць загаду сваіх камандзіраў? І цяпер атрымоўваецца, што альбо я ў гэта ўваходжу, і ёсць усе шансы, што я не буду верны гэтым абяцанням, которые даю, вот быць жаўнерам, паслухмяным і так далее. Тады пытанне, навошта мне ў гэта ўваходзіць? То есть, хто каго абманвае? Ці я сябе тады абманваю як хрысціянін? Ці абманваю тых, каму нібыта служу, і яны павінны на мяне лічыць, а на самой справе лічыць асоба не могуць. Бо маё сумленне хрысціянскае, но іншае, чым сумленне гэтага міра. І вось гэтая логіка, гэты канфлікт, мышлення свецкага і хрысціянскага, вось это вот мне зразумела, чаму хрысціяне адмаўляюцца ад войска. Не ў самой прысяге справа, а ў тым, што ты не здольны будзеш выканаць гэтае абяцанне. Але ў такім жа ж ключы, тады пытанне, ці хрысціяне увогуле, добра падумаўшы, вось у гэтай свецкай дзяржаве, увогуле ў свецкай дзяржаве, дзе ты як хрысціянін разумееш, што людзі кіруюцца яўна не хрысціянскімі поглядамі, яўна не божымі матывамі. І цяпер пытанне, ці ты можаш, напрыклад, быць як веруючы на госслужбе у розных формах, там можа прысягі не складаюцца, можа прасцей. Альбо увогуле ў сілавых структурах. Няхай сабе не войска, міліцыя, спецслужбы і так далей. Калі трэба быць табе верным свайму сумленню, і ты не можаш даваць абяцанняў, которые не выканаеш. Вот тут вот канфлікт, канешне, як па мне, то есть я яго разумею. Гэты канфлікт такі маральны, паўтаруся, не справа ў самой вось этом абрадзе, прысягі, тую папку чырвоную там патрымаць і так далей. Нешта тут другое. І мае высновы такія, чаму гэты тэкст важны, што Христос вучыць нас быць верным слову. І я б з вами хацеў бы над гэтым яшчэ больш засяродзіцца. Думаю, тут это намнога важней, чым само пытанне нават прысягі. Это намнога важней. Калі ты даеш слова, ты яго выконвай. Вельмі класны прыклад я некалі пачуў у пастара Александра Шевченка у нейкай там пропаведзі ягонай, калі ён казаў, трошку, конечно, надуманы этот прыклад, але сам вобраз вельмі класны. Надуманы ў сэнсе высновы, логікі. Ты спазняешся на працу, напрыклад, паўгадзіны спазніўся. Па якой прычыне? 15 хвілін спазніўся аўтобус, але 15 хвілін ты, в прынцыпе, сам вінаваты, позна выйшаў з хаты. Але на працы, каб нікога не замарачваць, ты кажаш, я спазніўся, бо паўгадзіны пазней прыйшоў аўтобус. І Александр Шевченко кажа так, 15 хвілін ты сказаў праўды, 15 ты падмануў. Таму што, это твоя была віна. 15 хвілін ты разрушыў сябе як асобу. Вось, ты ў мінус пайшоў. Такі, вобраз ён ужыў. Цяжка это праверыць, ці на 15 хвілін можна сябе разрушаць як асобу, але ёсць у гэтым логіка нейкая. Вот у кантэксце выканання слова, То есть ты падманваеш, ты не трымаеш слова, ты шукаеш сабе апраўдання, а слово павінна быць так, альбо не.
Нехта трапна звярнуў увагу вось на гэтую граматычную форму, што яна таксама паказвае, што павінна быць цэласнасць. Вот гэтаму Христос вучыць, што твае, вот ты разважаеш, гаворыш, і на людзях ты павінен быць такім же самым. Калі ты ў вузкім крузе гаворыш так, ты павінен сказаць это і ў шырокім крузе. Вот эта вот цэласнасць тваіх думак, тваіх словаў, тваіх дзеянняў, ты павінен быць просты. Да, вот. Калі кажаш не, значыць не. Калі ты не гатовы сказаць не, значыць не кажы яго. Наконт гэтага яшчэ не. Цікава, я некалі пачуў, што это адзін з лозунгаў руху жанчын, тых, хто змагаецца, феміністак да абароны. Фемінізм ён розны. Ёсць даволі здаровы фемінізм, ёсць увогуле ліберальны, такі абсалютна светскі, таму веруючы не павінны пужацца фемінізма як такавога, але трэба разбірацца, пра што размова ідзе. Дык вось адзін з лозунгаў феміністак гэта гучыць так: не, значыць не. Ідзе размова пра сексуальнае дамагацельства. Калі мужчына дамагаецца жанчыны і жанчына кажа не, то гэта не значыць, што на самой справе яна хоча, вот проста не магла сказаць да. Вот гэта у кантэксце вось гэтых многіх скандалаў сексуальных дамагацельстваў, што жанчына кажа не, значыць не. І на гэта б я б клаў бы націск у гэтай тэме у нашай, да. І сказаў бы, гэта тэма далёка непростая. Нават, праўда, не чапаем гэты момант менавіта самой прысягі, а вот хаця бы выканання слова. І я не збіраюся, канешне, спавядацца, але вот, проста прызнаюся, што мне гэта вельмі складана. Таму што, не хачу зараз шукаць прычыны, да, але, часам так много ўсяго, да, вот этой інфармацыі, нейкай актыўнасці такой, розных відаў пабожнасці, і табе трэба на ўсё рэагаваць. Нават няма часу добра вот все это неяк так абдумаць, да, вот нейкую стратэгію выпрацаваць. Я гляджу, напрыклад, як мне асабіста на дадзены момант, як нават часам цяжка рабіць нейкія пастановы, калі прыходзіць пост і хочацца за нешта папасціцца. Ты даеш абяцанне і тут жа знойдзеш сабе нейкія апраўданні, каб гэтага не зрабіць, альбо зрабіць не так, як ты абяцаў. І прычым, глядзіце, мы даем абяцанне перш за ўсё самім сабе, пасля людзям, недзе там Богу даем абяцанні. Дык вось выканаць бы гэтае слова, сказаць так, так, або не, хаця бы для самога сябе. І я часта людзям раю, што не кідайцеся на вялікія рэчы. Абяцайце хаця б нейкую малую рэч, зусім дробную, і паслядоўна будьце верныя гэтаму. І я гляджу, што это непроста. Вот мне асабіста это не просто там ад нейкага моманту, і думаю, людзям многа непроста. Калі ты не гатовы даць абяцанне, не кажы. Калі ты не гатовы сказаць не альбо згадзіцца, не кажы, бо ты будзеш тады, у нейкім сэнсе клятва адступнікам, у нейкім сэнсе. Думаю, вот да чаго прапаведвае Христос. Вось чаму нас вучыць быць верным слову, несці адказнасць за тое слово, якое ты даеш, і не трэба ніякіх тады ўжо дадатковых клятваў. Вось пра што нам кажа Христос. Проста трымаць слова. Цікава паглядзець у старым запавеце, вось узгадваю гісторыю, але ўжо не шукаў дакладна, каб я там параметры даваць, як Божы чалавек праведны абяцаў, што Господі, калі ты мне дапаможаш, да, хіба што это ў кнізе суддзяў будзе апісана, магу памыляцца. Калі ты мне дапаможаш, хіба што там бітва, можа, ці вайна была, і калі перамагу ворагаў, я табе складу ахвяру, тое, што першая выйдзе з горада. І першая выйшла ягоная дачка, калі не памыляюся, зараз мне там усе тыя вобразы трошку памешаліся, і ён выканаў гэтае абяцанне, страшнае абяцанне, але выканаў. Таму не ляпай. Это цікавы, страшны прыклад. Пытанне, канешне, нраваў тагачасных, але это класны прыклад.
не гатовы будзеш выканаць, значыць не абяцай. Калі выканаеш, тады это абяцанне ў духоўным свеце будзе мець значэнне, да, калі вот выканаеш. На гэтую тэму таксама цікава адзін з псалмоў. Спецыяльна вам пашукаў гэты псальм знайсці. Узгадваў, як ён там гучыць. Трошку ён гучыць па-іншаму па-польску, трошку ў рускім перакладзе. Па-іншаму гучыць. Гэта 14-й псальм, верш 4. Тот, кто... Ну, контекст нават трошку зловім раней. «Господи, кто может пребывать в жилище Твоем?» Это первый верш. «Кто может обитать на святой горе Твоей?» И после читаем 4 верш. «Тот, в глазах которого презрен отверженный, но который боящихся Господа славит, кто клянется хотя бы злому и не изменяет». Вот это слово. «Кто клянется хотя бы злому и не изменяет». Польский переклад тлумачыць хіба што больш сэнс. Ён гаворыць, хто дае прысягу некарысную для самога сябе і ўсё адно яе стрымае. Вось это дзіўнае, да, вот як это паклясціся злому. Это значыць клясціся злому, которое для цябе ёсць зло. То есть табе невыгадна гэта. Ты пакляўся, але это ну ерунда нейкая, да, это для цябе у мінус. І ўсё адно ты выканаў, таму што ты даваў клятву. І псальм кажа, што вось такія, это адна з рысаў тых, хто увойдзе на святую гару Божию, хто будзе прабываць у абітелі Божай, в жылішчы Божьем. Той, хто дае клятвы, іх выконвае. Нават калі это невыгадна ўжо, нават калі это пройгрыш. Можна загрузіцца і разважаць. Не гатовы, не кляніся. Не гатовы, не абяцай. Рабі разумныя пастановы на той самы пост. Калі не здольны гэтага выканаць, то лепш нават не абяцай. І што мяне на гэтую тэму яшчэ, канешне, раздражняе, это тое, як мы сапраўды так вот неяк павярхоўна да яе ставімся. Вот мяне асабіста боль сэрца майго, калі падчас абраду хросту, так ёсць у касцёле, хрысціцца дзіця і святар задае пытанні бацькам і хросным. І калі гэта, у прынцыпе, няверуючыя людзі, але рытуал, вот ён рытуал такі, так у нас прынята, у касцёле так хрысцім. Канешне, рытуал зроблены для веруючых людзей, само сабой. Але, як правіла, там, вот нехта некаму сказаў, трэба хрысціць, да. І ў гэтым рытуале гучыць. Значыцца, пытанні, ці вы гатовыя выхаваць у веры, да, а вы, там, хросныя, ці абяцаеце дапамагаць бацькам выхаваць это дзіця ў веры. На аснове гэтага мы хрысцім дзяцей, што нехта за яго бярэць адказнасць. І ўсе дружна кажуць гатовыя. І вось это для мяне кашмар. Таму што, у прынцыпе, праз нейкія рытуалы, праз вось гэтую традыцыю, которая такая, а не іншая у нас у касцёле, мы у нейкім сэнсе афіцыйна вядзём людзей да клятва адступніцтва, то есть слова нічога не значыць. Яны ў касцёл тут прыйшлі, можа, пара разоў там з'явіліся ў сваім жыцці. І зараз вот яны прыйшлі дзіцёнка пахрысціць. І мы ім прапаноўваем даваць клятвы, которые нічога не значаць. Даваць абяцанні, за которымі нічога не стаіць. Альбо таксама мяне страшна злавала гэтая практыка ў Польшчы, калі да першай камуніі вядуць дзяцей. Вядома, што ў Польшы это поток, дзеці, там 10-11 гадоў, сколькі ім там ёсць. І такая практыка часта была ў розных парафіях, калі дзеці давалі абяцанні, што яны не будуць ужываць алкаголь. Часам давалі абяцанні да 18 года жыцця,
а часам некаторыя нават на ўсё жыццё. Нават такія практыкі чуў. Но это ўвогуле страшна. Это дети, которые яшчэ не здольныя несці адказнасць за саміх сябе, но не нясуць адказнасці за слова сваё. Яны табе часам нейкія гісторыі расказваюць страшныя, на самой справе яны ўсё сачынілі, каб на іх звярнулі ўвагу. І вось гэтыя дзеці даюць там нейкія абяцанні. Хоць бы нават і толькі да 18 году жыцця, дык яны алкаголь ніколі не спрабавалі, ім яшчэ прыйдзе гэтая думка трошку пазней. А яны ўжо абяцанні тут нейкія далі. І мы нібыта праз добрую ідэю, я ведаю, што часам у Беларусі таксама некаторыя практыкавалі вось гэтую практыку польскую, скажам так. І мы нібыта ў добрай волі, каб засцерагчы людзей, дзяцей гэтых ад алкагалізма, ад гэтай бяды страшнай, і мы іх уводзім у клятву адступніцтва. У нейкім сэнсе, да, вот это, канешне, маразм. Маразм крепчал, як гаворыцца. Ну, і вось такая вось нам навука. Там, мои дарагія, вас запрашаю, сур'ёз прызадумацца над гэтай тэмай, не над клятвамі, а над вернасцю слову, которое я даю людям, Богу, самому сабе. Спрабуйце хаця бы даваць слова самому сабе, в самых дробных рэчах і выканаць гэта. У нейкім сэнсе вельмі класная практыка. У праграме 12 крокаў маюць ананімныя алкаголікі. Я не магу абяцаць, што я не буду піць. Я абяцаю, што я не буду піць сёння. І выканай гэтае абяцанне. У этом ёсць вельмі глыбокая логіка. Думаю, да нечага такога вядзе нас Христос, думаю, нечаму такому нас вучыць. Пахвалёны Езус Христос.